Усім прывітанне. Сёння 24 красавіка. З вами Михаил, смарт пасека бж-бж. Сёння я распавяду пра вулік нумар 8. Вулік нумар 8, ён асаблівы, таму што ён з'яўляецца ў гэтым годзе кантрольным. Я яго даследую з дапамогай сучаснай сістэмы, якая называецца API-моніторинг. Яна выглядае вось так. Зараз асабліва шмат чаго не убачым, але я пачаў загружаць яе. І яна паказвае бягучую тэмпературу і вагу. 21,3 кг, 28 градусаў унутры, 33 вільготнасць, это на вуліцы, 18,3 градуса на вуліцы зараз. Карацей, атрымліваючы дадзеныя па вазе, дадзеныя па тэмпературы і вільготнасці, можна назіраць за жыццём пчол. Гэта вельмі захапляльна. Я буду распавядаць у наступных выпусках, як ідуць справы. Бачыце, пакуль яна трохі як на каленцы, але ў прынцыпе ўсё ўжо працуе некалькі тыдняў. Таму сачыце за каналам смарт пасека бж-бж. З вами быў Михаил. І ставьте лайки, подписывайтесь.